паляванне. Яно адвеку карміла беларусаў. Звычайнай справай была здабыча дзіка, лася, мядзведзя, рознай птушкі. Для простага селяніна дзічына была жыццёвай неабходнасцю. А вось для беларускай шляхты паляванне з цягам часу стала улюбёнай забавай. Спяшаецеся, шаноўны? Дык з панам на паляванне еду. А, Вялікая забава будзе. ага. Столькі паноў панаехала. Гэта пан паедзе. А ты пешшу пойдзеш. Якая там ад цябе карысць пану? А мы звера заганяць будзем. Ой. Глядзі, каб цябе сякач не забадаў. Сам глядзі, каб цябе твая жонка не забадала. Ох ты ж. На паляванне збіраліся ўсе суседзі. Багатыя паны і дробная шляхта. У прызначаным месцы часам разбіваўся цэлы пасёлак з намётаў. За тыдзень, не спяшаючыся, паміж вясёлымі застоллямі дзесяткамі здабывалі дзікоў, казуль, ласёў, ваўкоў, ліс і янотаў. А пакуль паны палявалі, у сядзібе гаспадара рыхтаваліся да прыёму шумнай паляўнічай кампаніі. На сталы накрывалі лепшыя абрусы, ставіўся дарагі посуд, гатаваліся разнастайныя салаты, даставаліся са склепаў разнасолы. У печах круглы дзень падтрымліваўся агонь. Падчас і пасля палявання часцяком з'ядалася нямераная колькасць дзічыны. У любую хвіліну паляванне магло вярнуцца, а каб не выпрабоўваць цярпенне дарагіх гасцей і адразу накарміць высакароднае панства, за некалькі дзён да іх вяртання кухары пачыналі гатаваць незвычайна смачную страву – пячыста з дамашняй птушкі. Забітую курыцу вымочвалі ў халоднай вадзе і хавалі на суткі ў пясок. Ужо потым толькі абскубалі і трыбушылі. Часам рабілі начынку селядцовага фаршу. Селядзец таксама вымочвалі, дробна секлі,
Дадавалі топленае масла, яйкі і кавалачкі чэрствага белага хлеба. Усё перамешвалі і начынялі гэтым фаршам птушку. Перад тым, як паставіць курыцу ў печ, яе змазвалі сумесю сметанковага масла са спецыямі. Птушку і дробныя кавалачкі мяснога філея часцей гатавалі на блясе альбо на рэшотцы. Пячыста атрымлівалася румяная, з хрумсткай духмянай скарыначкай, сакавітым мясам, якое практычна раставала ў роце. Адзін яго выгляд выклікаў жаданне здаволіць раптам прачнуўшыся апетыт. Калі для задаволенай паляваннем шляхты рыхтавалі пячыста з цэлых звярыных туш, пах мяса далятаў да суседніх вёсак. Бывала, у гасцінага гаспадара пасля палявання уся навакольная шляхта балявала яшчэ некалькі дзён, а то і тыдняў. Такога вепра запалявалі. Пакуль госці адпачывалі, пераапраналіся да стала, абменьваліся ўраджаннямі ад палявання, аддавалі загады слугам, адсылалі дадому лоўчых, сакольнічых і іншую чэлядзь, у сядзібе ішлі апошнія прыгатаванні да традыцыйнага застолля. Карміў сваіх гасцей сардэчны пан з размахам. Сталы, прыбраныя срэбранымі ды залатымі талеркамі, кубкамі, двухзубымі відэльцамі, інкруставанымі нажамі, ламіліся ад цудоўнай ежы і делікатэсаў. Аднойчы сярод гэтай смакаты з'явіўся навамодны делікатэс – верашчака. Далёкім сваякам гэтай стравы, калі можна так сказаць, была прыгатаваная асаблівым чынам каўбаса з меню французскіх каралёў. Трапілася неяк на вочы ўвішнаму польскаму кухмастэру па прозвішчы Верашчака старадаўняя кулінарная кніга. Узяў ён адтуль рэцэпт, але страву стаў гатаваць па-свойму. Вельмі хутка гарачую, духмяную, прыпраўленую саланінай і вострай падлівай каўбаску елі ў нясвіжы і іншых шляхецкіх дамах. Класічная кухмастэрская верашчака варылася з белай каўбасы. Гэта значыць, што фарш для яе рыхтаваўся з пасірованага, працёртага ў пюрэ мяса цяляці са спецыямі. Каўбаса адварывалася ў піве, разведзеным вадой. Для падліўкі абсмажвалі цыбулю, муку і залівалі каўбасным булёнам. Туды ж дадавалі соль, перац, цукар і воцат. Затым у падліўку выкладвалася парэзаная кавалачкамі каўбаса і яшчэ трохі тушылася. Не дзіўна, што ў корчмах, мяшчанскіх сем'ях і сялянскіх хатах таксама сталі ласавацца верашчакай. Людям, калі што спадабаецца, спяшаюцца падзяліцца. Гости все собрались, а тут наш пан ногою ступае у... Петрусь! Петро! А ну, ходь сюди. Бывай. Ты калі абяцаў з палявання вярнуцца? Свінню калуць трэба, а ён за зайцамі па лесу скача. А ты вось гэта у нашага пана запытай. У пана смятана, а у Пятра з раніцы голая. Ну, тихо. Ты завтра же кабана не корми. Ты на месяц глядзеў?
Ого. Самый раз. Другая чвэрць ужо пайшла. Иди уже в хату. Давай. Гэта было важна. Заколеш свінню ў маладзік або ў поўню, значыць, сала будзе неэканомнае. Ды і мяса можа сапсавацца. А не кармілі скацінку перад забоем, каб кроў сцякала без астатку. Так і разабраць свінную тушу лягчэй. Калолі свіней звычайна перад калядамі. Разлічвалі, каб і ўзіму мяса было да стала, і на Вялікдзень засталося разгавецца. Той быў добры гаспадар, у каго да калядаў стаяў у паветцы ядловы рэзкі пах вяндліны. На гаках віселі бурштынавыя кумпякі, на доўгіх тоўстых палках акуратныя колцы каўбас. А ў кубельцах ляжалі пласты духмянага салёнага сала з водарам часнаку, перцу, лаўрогава ліста. Салілі пра запас рэбры, грудзінку, шынку. З усяго, што нельга было захаваць, адразу гатавалі прысмакі. Напрыклад, вантрабянку, альбо, як цяпер называюць, сальцісон. Увесь лівер, пячонку, ныркі, сэрца, лёгкія і абрэзкі са свіной галавы варылі ў адным катле. Пасля ўсё разам з салам наразалі дробнымі кубікамі. Дадавалі прыправы, цыбулю, часнык, соль і ўсім гэтым начынялі вычышчаны свіны страўнік. Потым ватрабянка адпраўлялася на бляху ў печ. Ды яшчэ ляжала пад прыгнётам каля 2 дзён. У шляхты таксама былі свае любімыя прысмакі. Падаваліся яны да стала адразу з печы, а ў якасці падліўкі да іх абавязкова распавядалася цікавая гісторыя. Цікава, панове, чым на сёння пачастуе пан Станіслаў? Так, пасля добрага палявання. І апетыт добры. Паляванне было ўдалым. Але трэба, панове, прыгатавацца да больш цяжкай задачы. На вялізнага звера збіраемся. Ну, дык я і кажу, падасілкавацца трэба. Каб на ўсходняга медвядзя. Добра, добра, панове. Мой кухмайстар Ян гатуе дзеля вас нешта смачнае. А я пакуль распавяду вам, адкуль паходзіць назва гэтай стравы. Аднойчы будучы кароль Францыі у 1573 годзе будучы кароль Францыі Генрых III Валуа стаў манархам Польшы і Вялікага княства Літоўскага. Распавядалі, што князь Мікалай Радзівіл-Сіротка зладзіў прыём у гонар каранацыі заезджага француза. Напрыканцы бяседы да святочнага стала былі пададзеныя кавалачкі мяса
з загорнутымі ў іх грыбамі. Госці, якія ведалі ў ежы толк, прыйшлі ў захапленне ад гэтай стравы і закрычалі: «Зрадзівіла!» Раніцой Генрых Валуа намагаўся ўспомніць, як жа называлася гэтая смачная страва. Але ў галаву лезла толькі нейкая бязглуздзіца накшталт «зарадзе, зарадзе». А, зразы, вось. Кароль неўзабаве адбыў да сябе на радзіму, а назва стравы так і засталася. Сёння няма бадай краіны, у якой бы па-свойму не гатавалі зразы. Але нашыя, беларускія, сапраўдныя зразы па-панску робяцца толькі з ялавічнай выразкі. Спачатку паляндвіцу нарызалі тоненькімі кавалачкамі, адбівалі, апырскивали цитраваным соком и посыпали молотым ядлоўцам. Пакуль мяса наспявала, рыхтавалі начынне з сыру, вэнджанага кумпяка, зеляніны і спецый. Асобна рыхтавалі грыбную падліўку з таматамі і грачаную кашу. Затым заварочвалі начынне ў адбітыя кавалкі мяса, абсмажвалі, змяшчалі ў гаршочак, зверху засыпалі кашай, залівалі падлівай і ставілі дазраваць у печ. Вось гэты рэцэпт 4 стагоддзя таму і павёз з сабой у Францыю Генрых Валуа. А як рыхтавалі гэтую страву французскія кухары, засталося невядомым. Змяніўся свет, змянілася жыццё. Паляванне стала заняткам рэдкім. Але дзякуй Богу, самыя любімыя беларусамі стравы па-ранейшаму можна паспрабаваць у першапачатковым гучанні густу, формы і паху. Что за люди будете? Чего до нас заблукали?